З 6 жніўня Анджэй Дуда афіцыйна беспрацоўны. Таму гэтым выпускам мы праважаем Анджэя Дуду на яго прэзідэнцкую пенсію. Распавядзем, што добрага і дрэннага ён зрабіў. Напрыклад, што добрага ён зрабіў для беларусаў і для украінцаў, і чаму Анджэй Дуда перастаў размаўляць з Яраславам Качынскім. Гэта падкаст зроблена ў Польшчы, за мной Максім і Кірыл, і мы пачынаем выпуск пра Анджэя Дуду. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Некаторыя, хацеў сказаць шмат, людзі не лічаць Анджэя Дуду нават палітыкам. Таму першая частка – гэта крытыка Анджэя Дуды. За што яго не любяць у Польшчы? Прывітанне, сябры, як вы бачыце, мы вярнуліся ў нашу прыгожую студыю і сёння мы размаўляем пра Анджэя Дуды. Гэта персона, безумоўна, супярэчлівая і, напэўна, пакіне выразны след у польскай гісторыі. І пачнем мы, канешне ж, з негатыўных бакоў прэзідэнтуры Анджэя Дуды. Падкрэслю, што негатыўных па меркаванні некаторых людзей. Бо калі запытаць палякаў, як яны ацэньваюць дзве кадэнцыі, эпоху, можна сказаць, Анджэя Дуды, то 50% скажуць, што добра, а 50% скажуць, што дрэнна. Той самы слынны, знакаміты падзел палякаў на дзве паловы, які бачна на кожным кроку. Ну і, канешне ж, калі мы хочам пачаць з тых пунктаў, за якія Анджэй Дуда найбольш за ўсё крытыкаваўся, то перадусім гэта, канешне ж, будуць тыя супярэчлівыя законы, якія ён падпісваў, будучы на гэтай высокай пасадзе. Ну і пачаць, канешне ж, трэба з тых зменаў, якія ўводзіла права і справядлівасць, а зменаў перадусім у судовай сістэме Польшчы. Увогуле, я думаю, што некалі нам трэба будзе зрабіць асобны выпуск, каб патлумачыць нашым гледачам, як адбываўся гэты працэс і што такога зрабіла права і справядлівасць судовай сістэмы гэтай краіны. Таму, калі вам гэта цікава, то, калі ласка, напішыце гэта ў каментарах, бо гэта быў бы такі даволі сур'ёзны выпуск з падрабязным тлумачэннем, як змянялася гэтая краіна. Як у гэтым паўдзельнічаў Анджэй Дуда? Ну, перадусім, канешне ж, Анджэй Дуда, увогуле, ён доктар права. Так, ён скончыў Ягелонскі універсітэт, бо ён паходзіць з Кракава. Ось, ён доктар. І, скажем так, некаторыя ягоныя крокі вельмі моцна крытыкаваліся нават проста праўнічым асяроддзям. І нават я добра, выразна памятаю, што нават людзі, якія былі выкладоўцамі Анджэя Дуды на Ягелонскім універсітэце, выказваліся вельмі негатыўна наконт таго, што спадар прэзідэнт рабіў, будучы прэзідэнтам. Перадусім, канешне ж, калі гаворка пра судовую сістэму, то адбываліся вялікія змены у Канстытуцыйным трыбунале, напрыклад, ці ў Вярхоўным судзе. І гэтыя ўсе законапраекты Анджэй Дуда вельмі ахвоча, амаль усе, падкрэслю, бо ў другой частцы мы яшчэ ўзгадаем, дзе ён, скажем так, сказаў выразнае не Яраславу Качынскаму. Але амаль усе гэтыя законы ён падпісаў, і ў выніку гэтая сістэма судовая у Польшчы, скажем так, працуе на паўабарота. Так? І як я шмат разоў падкрэсліваў у падкасці, ёсць дзве судовыя сістэмы – пісоўская і антыпісоўская. Гэта тычыцца, дарэчы, не толькі судова, але таксама прокуратуры. Трэба разумець, што ўвогуле судовая ўлада – гэта адна з трох галоўных апор, так, дзяржаўнай сістэмы. Ось, і яна павінна функцыянаваць стабільна. Увогуле, першародны грэх, праблемы з Канстытуцыйным трыбуналам, які ў Польшчы на дадзены момант амаль што не функцыянуе, зрабіла яшчэ сюрпрайз, грамадзянская платформа. У дадзены момант яна не вельмі любіць узгадваць гэтую рэч, але калі скончвалася кадэнцыя грамадзянскай платформы ў 2015 годзе, і яны ведалі, што яны пазбавяцца ўлады, то яны выбралі больш новых суддзяў у Канстытуцыйны трыбунал, ніж гэта было прапісана ў законе. Яны хацелі захаваць нейкі, скажем так, не тое, каб кантроль, але прынамсі такую ліберальную большасць у Канстытуцыйным трыбунале. Ну і, канешне ж, увогуле грамадская думка была абураная гэтым фактам. І сваім гэтым дзеяннем яны адчынілі скрыню Пандоры. І права і справядлівасць, калі пераняла ўладу праз там некалькі месяцаў па выніках выбару у Сейму 15 годзе, як кажуць у Польшчы, паехала по банджа.
То бок, скажем так, пусціліся ва ўсе цяжкія і пачалі ўжо рабіць змены без нейкай аглядкі ўвогуле на закон, канстытуцыю і гэтак далей. Анджэй Дуда адмовіўся ўвогуле прыняць прысягу ад суддзяў, якія былі абраныя грамадзянскай платформай. І шматлікія юрысты, шматлікія канстытуцыяналісты лічаць, што гэтым самым Анджэй Дуда парушыў канстытуцыю. А гэта ўжо абвінавачванне даволі сур'ёзнае. Таксама вось парачка прыкладаў тых законаў, дзе Анджэй Дуда ахвоча падпісаў тое, што, скажем так, не зусім было згоднае з асноўным законам краіны. Для прыкладу, у польскай дзяржаве ёсць такі орган, які называецца КРРІТ, то бок краёвы радыё, радыёфоніі і тэлевізіі. Гэта канстытуцыйны орган, ён упісаны ў канстытуцыю. Гэта рэгулятар, які займаецца рэгуляваннем медыяў. Чальцы гэтай рады выбіраюцца кадэнцыйна. І прыйшоўшы да ўлады, Права і справядлівасць пабачыла, што у іх няма асабліва ніякіх інструментаў, каб пераняць поўнасцю, захапіць, напрыклад, дзяржаўныя медыа. А кадэнцыя членаў у КРРТ скончылася праз пару гадоў. Што зрабілі яны? Права і справядлівасць прыдумала: окей, ёсць нейкі канстытуцыйны орган, які прапісаны на хвіліначку ў Канстытуцыі, а давайте мы звычайным законам, то бок уставай, створым нейкі новы орган, які, скажем так, зможа пераняць на сябе функцыі вось гэтага органа канстытуцыйнага. І такім чынам паўстала Рада медыяў народовых, то бок Рада нацыянальных медыяў. Так? І Анджэй Дуда таксама вельмі ахвоча гэта падпісаў, за што вельмі моцна крытыкаваўся. І ўвогуле, канечне ж, варта сказаць яшчэ польскі лад, той няшчасны, які таксама вельмі моцна крытыкаваўся, асабліва людзьмі, якія займаюцца прадпрымальніцкай дзейнасцю. То бок Анджэй Дуда таксама падпісаў яго без нейкай аглядкі і аналіза. Вельмі коротка, што такое польскі лад? Польскі лад — гэта вось тая вялікая, велізарная рэформа, найвялікшая ў Трэцяй Рэчы Паспалітай, рэформа падатковай сістэмы, якая ўвайшла ў жыццё 1 студзеня 2022 года. Яна была вельмі крывая, вельмі дзіравая, яна проста не працавала, і праз пару месяцаў быў проста велізарны хаос. Бухгалтары, напрыклад, проста вешаліся. Ось, канечне, у двукосці, так? Бо яны проста не ведалі, як разлічваць падаткі ў фірмах. За гэта адказнасць паносяць не толькі міністры і там прэм'ер, ось у той час гэта быў Матэўш Маравецкі, але, канечне ж, і сам спадар-прэзідэнт, які падпісаў, хаця ў яго ёсць магчымасць налажыць вета, ці скіраваць, напрыклад, на там нейкі аналіз дадатковы ці ў трыбунал канстытуцыйны, так? Ён гэта не зрабіў. І агулам да Анджэя Дуды прыклеілася мянушка, дзве нават мянушкі. Першая — гэта двугопіс, то бок ручка, бо ён проста падпісваў. І другое — гэта натарыюш. Так, натарыюс. Вядома чаму. Вось, з гэтым яму трэба далей неяк жыць. Пра ручку казалі, што менавіта ручка Ярослава Качынскага, які проста кажа, што падпісваць, так. І ён падпісвае. Што па памілаваннях? Вось ён недаўна памілаваў лідара руху абароны граніц, так, Роберта Бонкевіча. Вось, але гэта не адзінае памілаванне было. Што на гэты конт можна сказаць? Прэзідэнт у Польшчы мае выключную прерагатыву. Гэта ягоная прерагатыва. Ён не абавязаны ўвогуле з кімсьці гэта абмяркоўваць. Ён можа памілаваць каго заўгодна, насамрэч. Так? І агулам усе прэзідэнты, трэба прызнаць, гэтым карыстаюцца. І якраз такі ў гэтай галіне я не згодны з крытыкамі, бо ўсе прэзідэнты кагосьці там памілавалі, і часам гэта выклікала нейкае абурэнне. Вось, а таксама прэзідэнты карысталіся гэтым, скажем так, можна сказаць, што крыху ў асабістых мэтах, калі падпісвалі памілаванне для людзей, якіх яны асабіста ведаюць. Думаю, што нашы гледачы памятаюць, як на пачатку 23-го года, 24-го, прабачце, года, гэта было яшчэ за паўгады да таго, як паўстаў наш падкаст, што была справа з двумя дэпутатамі польскага Сейма, Камінскім і Воншчыкам. Так? Вось, і Анджэй Дуда некалі памілаваў гэтых людзей яшчэ да таго, як быў вынесены канчатковы прысуд. 10 гадоў, ці менш крыху, можа гадоў 7, трывалі споры, ці прэзідэнт можа ўвогуле некага памілаваць загадзя.
так, то бок калі няма яшчэ прысуду. Вось, ну, скончылася гэта нарэшце рэшт тым, што ён памілаваў іх яшчэ раз. Ось, і, скажем так, даў заднюю крыху ў гэтым пытанні. Вяртаемся да Яраслава Качынскага. Наколькі разумею, галоўная крытыка ўвогуле Анджэя Дуды, што ён не самастойны, што ён нічога не прыдумляе сам, што ён проста робіць тое, што яму скажа Качынскі. Наколькі гэта рэлевантна? Такая крытыка сапраўды была ўвесь час, і з самага пачатку яна была не беспадстаўная. Але ось такі маленькі спойлер, я не да канца з гэтым згодны, і ў другой частцы нашага сённяшняга выпуску вы даведаецеся чаму. На самым пачатку сваёй першай кадэнцыі, яшчэ ў 15-м годзе, было вельмі выразна бачна, наколькі гэты чалавек залежны ад лідара права і справядлівасці. Канечне ж, найбольш яскравым момантам, здаецца мне, трэба прызнаць начны візіт прэзідэнта у Ярослава Качынскага. То бок дзейны прэзідэнт Польшчы глыбока ўначы прыязджае на Жулібаш у домік Ярослава Качынскага, ось, каб, ну, скажем так, на выклік. Ось, прэзідэнт па выкліку. Ну, тут, конечно, яшчэ можна ўзгадаць нядаўнішні візіт суманагалоўні, так, у Адама Біляна. То бок у Польшчы ёсць пэўная традыцыя начных па начах сустракацца з Ярославам Качынскім. Сустракацца з Ярославам Качынскім. Дакладна так. Ось, ну, і з гэтага, конечно, ўсё гэта пачалося. І праз прыкладна 2 гады Анджэй Дуда быў, скажем так, даволі паслухмяны у стасунку да Ярослава Качынскага. Не даваў повадаў перастаць сябе любіць. Ось. А пасля ўсё вельмі раптоўна змянілася. Калі вам цікавая тэма гэтага падкаста, калі ласка, паставце відэа на паўзу, паставце нам лайк, напішыце каментар, як вы ставіце да Анджэя Дуды, напрыклад, і ці проста напішыце, якія мы добрыя. Вось, дзякуй вам. Наступная частка – гэта пагаршэнне адносінаў з Еўрапейскім Саюзам. Што Дуда ў гэтым галіне рабіў? Ні для каго не з'яўляецца таямніцай, наколькі цяжкімі былі ды ёсць адносіны права і справядлівасці з Еўрапейскім Саюзам. Гэтая грызня паміж імі трывала ўвесь час. Польшча блакаваліся вялікія грошы, Польшча на гэтым моцна траціла таксама сваю пазіцыю ў Еўрапейскім Саюзе, што я лічу, канешне, ну, дрэнным, бо Еўрапейскі Саюз, канешне, трэба рэфармаваць, трэба размаўляць, адстойваць свае інтарэсы, але таксама трэба памятаць, што, скажем так, добрае партнёрства са шматлікімі краінамі таксама будаваць трэба. Вось права і справядлівасць, на жаль, занядбывала вось гэты накірунак замежнай палітыкі краіны. Ну і тут, конечно ж, Анджэй Дуда найбольш за ўсё запомніўся адной фразай, якую ён сказаў некалі, здаецца мне, што ў 18-м годзе, ці крыху пазней. Ну, гэта не важна. Але ён сказаў так: Еўрапейскі Саюз – гэта выдуманая супольнасць, з якой няшмат для нас вынікае. Падкрэсліўшы, што, на ягоную думку, Еўрапейскі Саюз проста Польшчы не патрэбны. А я думаю, што варта нагадаць нашым гледачам, што у мінулым годзе святкавалася 20-годдзе членства Польшчы ў Еўрапейскім Саюзе. Мы нават у адным з нашых выпускаў так больш падрабязна пра гэта распавядалі. І, прабачце, каля 180 мільярдаў еўра чыстымі нетта прыбытку за 20 гадоў. Вялікія інвестыцыі і вялікія магчымасці, і той велізарны цывілізацыйны скачок, які Польшча зрабіла цягам гэтых 20 гадоў, і я з'яўляюся навочным сведкам таго, як гэта адбывалася. Польшча ўвайшла ўжо топ-20 краін па эканоміцы. Так, вось прыкладна месяц таму, вось Макс вельмі добра ўзгадаў, прыкладна месяц таму Польшча ўвайшла ў топ-20 краін свету па эканамічным развіцці. Наступны момант, за што крытыкуюць Дуду, гэта адсутнасць рэакцыі, напрыклад, на справу аборту. Так, у 20-м годзе адбываліся вялікія пратэсты. Мы нават таксама рабілі некалі вялікі выпуск пра тое, што адбывалася ў той момант у Польшчы. І нават дачка прэзідэнта Кінга Дуда, яна таксама выказвалася супраць таго, што зрабіла права і справядлівасць. Ну, давай так, нават не толькі дачка, нават жонка. Нават жонка там, скажем так, крыху намякала, што, ну, прабачце, але вы перабольшылі канкрэтна ўжо гэтым разам. Анджэй Дуда, насамрэч, амаль што не зарэагаваў. Ён прапанаваў нейкія змены, што будзе нейкі ягоны аўтарскі прэзідэнцкі праект, каб неяк там вось
пашукаць новага кампрамісу так па гэтым пытанні. Але як звычайна гэта здараецца, гэта не недзе там розэшлося па косцях, кажуць так і Польшча, то бок распынулася ў паветры і пасля ўжо нічога пра гэтага не казалі. І апошні пункт, які хацелася б што дадаць, гэта тое, што Анджэй Дуда прымаў актыўны ўдзел у будаванні гэтай палярызацыі, якая цягам апошніх 10 гадоў вельмі моцна паступова расце ў польскім грамадстве. Напрыклад, ягоны знакаміты выраз, што ЛГБТ гэта не людзі, гэта ідэалогія. Крыху можна сказаць, што нібыта можна прызнаць, што чутачку вырвана з кантэксту, але ўсё ж такі словы ёсць словы, і гэта вельмі моцна абмяркоўвалася не толькі ў Польшчы, але, паверце мне, і па ўсім свеце. Давай падсумуем гэтую частку. З чаго складаецца негатыўны образ Анджэя Дуды? Перадусім, і на маю думку, гэта увогуле асноўнае. Гэта удзел Анджэя Дуды у будаванні новай дзяржавы, якую распачала Права і справядлівасць. Гэта тая чацвёртая Рэчпаспалітая, пра якую я неаднойчы ўзгадваў у нашым падкасці. Калі коротка, гэта дзяржава пабудаваная вакол Ярослава Качынскага. Вакол Ярослава Качынскага такі лёгкі аўтарытарызм, падпарадкаваны перадусім волі адной партыі кіруючай. Дзякуючы таму, што Анджэй Дуда падпісваў, мы знаходзімся там, дзе знаходзімся, калі гаворка пра дзяржаўны лад Польшчы. Гэта перадусім і галоўнае. І таксама тое, што ён вёў даволі дзіўную замежную палітыку. Канечне, ён будаваў вельмі добрыя адносіны, напрыклад, з Дональдам Трампам падчас ягонай першай кадэнцыі. Крыху горш было з Джо Байденам, а пры гэтым поўнасцю запусціўшы, напрыклад, накірунак еўрапейскі. Гэта галоўныя тэзісы, калі казаць пра негатыўныя ацэнкі эпохі Анджэя Дуды. А цяпер пераходзім да пахвалы. Што добрага зрабіў Анджэй Дуда за свае 2 кадэнцыі? Цяпер частка, у якой мы хвалім Анджэя Дуду. І пачнем з таго, што ён усё ж такі, як мы казалі ў першай часткі, не аж усё рабіў так, як казаў Ярослав Качынскі. Давай распавядзем пра тое, што ён усё ж такі не падпісаў. Перадусім варта падкрэсліць, што Анджэй Дуда завітаваў, то бок заблакаваў 9 законаў Права і справядлівасці. І гэта, здаецца, верагодна, нават рэкорд сярод усіх польскіх прэзідэнтаў у супрацьстаяннях з уласнай партыяй. Перадусім ён заблакаваў закон пра рэгіянальныя кантрольныя палаты ў 2017 годзе. Увогуле, 2017 года гэта быў такі пераломны момант у стасунках Анджэя Дуды з Ярославам Качынскім і Правам і справядлівасцю. Такім караценькі спойлер. З 2017 года яны паміж сабой не размаўляюць. Ён заблакаваў гэты закон. Гаворка там ішла пра большы кантроль над мясцовым самакіраваннем. Другі закон — гэта тое, што ён заблакаваў законапраект пра краёвую судовую раду. Это калі Права і справядлівасць хацела цалкам поўнасцю падпарадкаваць сабе судовую сістэму. І трэці з гэтых першых 3 кароткіх пунктаў — гэта закон о Верховным судзе. Ведаеце, што прыдумала Права і справядлівасць? Бо ім не падабаліся суддзі, якія сядзелі ў Верховным судзе, і законапраект прадугледжваў, што усе суддзі пайдуць у адстаўку, акрамя тых, каго выбере міністр справядлівасці. Справядліва. Мне гэта вельмі нагадвае змены ў адной краіне суседцы Польшчы прыкладна 30 гадоў таму. Яно вельмі падобна выглядала насамрэч. А цяпер празмаўляем больш падрабязна, бо ёсць некалькі ветаў, якія былі суправаджаліся проста велізарнымі пратэстамі, я памятаю, і нарабілі шуму на ўвесь свет. І першы — гэта лекс ТВН, то бок закон пра ТВН. Ён, канечне ж, так не называўся. Гаворка ішла пра пэўныя змены у падыходзе да прыватных медыяў. Права і справядлівасць мела намер зрабіць так, каб змусіць уладальніка ТВН, то бок найвялікшай на той момант апазіцыйнай тэлестанцыі, прадаць пакет акцый, галоўны, а уладальнікам ТВН з'яўляецца карпорацыя Discovery. У дадзены момант яна там аб'ядналася, здаецца, з Warner Brothers. Адносіны з злучанымі штатамі проста віселі на валаску, насамрэч. І тагачасная спадарня-амбасадарка Джорджета Мосбахер
моя любімка. Ось. Яна вельмі моцна ціснула на Анджею Дуду усімі магчымымі спосабамі. І Анджей Дуда заблакаваў, падпісаў вета гэтага закону, і пасля гэтага, скажем так, ТФН пачаў адчуваць сябе больш-менш бяспечна. Але самі разумееце, што гэта была такая спроба, скажем так, паўплываць на свабоду слова ў краіне, так, і мець значна большы кантроль над прыватнымі медыямі па прыкладзе таго, як гэта зрабіў Віктор Орбан у Венгрыі. Дарэчы, Ярослаў Качынскі некалі паабяцаў, што ў Варшаве будзе другі Будапешт. Наступная яго знакамітая вельмі вета – гэта так званы Лекс Чарнак. Przemysław Czarnek, гэта вось адзін з найбольш вядомых дзеячаў права і справядлівасці, такі бульдог, скажем так, Ярослава Качынскага. Фігура вельмі супярэчлівая. Шмат гадоў кіравання права і справядлівасці ён займаў пасаду міністра адукацыі. У гэтым законе гаворка ішла таксама, каб значна павялічыць кантроль над школамі і школьнай праграмай. То бок пазбавіць амаль што ўвогуле ўсёй аўтаноміі і, скажем так, выхоўваць новы сорт палякаў, лепшы, такі сапраўдны. Урэшце рэшт, Анджей Дуда завітаваў гэты законапраект і нават зрабіў гэта двойчы, што цікава. А апошнім часам выплыла інфармацыя ўвогуле, як гэта сталася, менавіта Агата Корнхаўзер-Дуда, бо яна ўсё ж такі настаўніца. Ось, яна ўсё жыццё была настаўніцай да таго, як сталася першай дамай. І што гэта менавіта яна і яе асяроддзе даціснула Анджея Дуду, намовіла яго, каб гэты законапраект завітаваць, то бок скасаваць, бо яны лічылі яго неверагодна шкадлівым. Ось. І, насамрэч, мелі рацыю. Гэты закон вельмі моцна крытыкаваўся ўвогуле усімі, можна сказаць. Шмат кажуць пра тое, што Агата Дуда – гэта самая маўклівая жонка прэзідэнта, самая маўклівая першая ледзі. Яна сапраўды амаль не давала інтэрв'ю. Так. І вось нават па справе аборцыі яна выказалася, калі падчас інтэрв'ю Анджея Дуды тэлефанічнага для Польсата. То бок яна там быццам бы «Ой, а тут моя жонка аказалася, яна хоча нешта сказаць». Але з таго, што я чытаў у кнізе «Дудусь», Яцка Гонтка, журналіста, ён казаў, што на самой справе яна мела вялікі ўплыў на тое, што рабіў Анджей Дуда. І на вось гэтыя вета, якія ён накладаў і ў справе Лекс Чарнак, і на іншых, тут было шмат таго, што думала Агата Дуда менавіта. Бо, наколькі я разумею, яе пазіцыя часта вельмі не супадала з пазіцыяй ПіС, нягледзячы на тое, што яна таксама даволі кансерватыўная асоба і ўсё такое, але яна проста была дамова з правам і справядлівасцю, што яна не будзе ў адкрытую крытыкаваць вельмі моцна. Але яна магла ўплываць на самого прэзідэнта, таму вета былі вета. У прэзідэнцкай спальні ніхто не перашкаджае прэзідэнцкай пары спакойна паміж сабой паразмаўляць. Без дадатковых вачэй і подслухаў Ярослава Качынскага. Хто ведае, дарэчы, пра падслухоўванне мы не ведаем. Гэта праўда, так. Наступнае. Мы казалі, што у Анджея Дуды шмат гадоў быў імідж чалавека, які робіць усё, што скажа Качынскі, але, як ты сам сказаў, з 2017 года яны не размаўляюць. Як так атрымалася? Як вы бачыце, у 2017 годзе была цэлая серыя ветаў. Так, ветаў прэзідэнта, і гэта быў такі вырашаючы момант Ярослава Качынскага, скажем так, пераломны момант вось у будаванні чацвёртай Рэчы Паспалітай. Дзякуючы вось гэтым некалькім ветам у старшыні права і справядлівасці ўсё ж такі не атрымалася збудаваць другі Будапешт у Варшаве. Дарэчы, Ярослав Качынскі нават некалі паскардзіўся проста на камеру, што вось гэта Дуда не падпісвае і там перашкаджае мне. Гэта, конечно, не даслоўна, але сэнс ягоных выказванняў быў вось прыкладна такі. І з таго моманту іхнія стасункі вельмі моцна пагоршыліся. З таго, што чуць з асяроддзя, увогуле знутры права і справядлівасці, з асяроддзя Анджея Дуда, што ўжо ніколі не было нейкіх там начных візітаў, нават званкоў ад Ярослава Качынскага не было, нават з днём народзінаў не віншаваў. То бок, на маю думку, усё ж такі казаць, што Анджей Дуда быў проста неверагодна залежным ад Ярослава Качынскага нельга, бо вось у яго атрымалася крыху ўсё ж такі выбіцца на нейкую там незалежнасць. Хаця, канешне ж, па поглядах і сваіх дзеяннях ён поўнасцю застаўся ў канве, праграмнай канве права і справядлівасці. Слухай, мне падаецца, што тут такая гісторыя, што з аднаго боку ён усё ж такі быў вось гэтым інструментам партыі, праз які яна вось пабудавала
у пэўным адсотку вось гэтую чацвёртую рэч паспалітую. Конечно. Але пры гэтым ён і той чалавек, які не даў дабудаваць яе. Калі ты памятаеш, я шмат разоў у нашым падкасці ўжываў такі выраз «домкнуць сістэму». Дык вось, дзякуючы Анджею Дудзе, у Ярослава Качынскага не атрымалася домкнуць гэты сістэм. Ну так, але з аднаго боку, яго рукамі і дамыкалі гэтую сістэму, але не дамкнулі. Гэта праўда. Ён пакінуў такую калітачку малюсенькую, вось такую фортачку. Наступны пункт. Што добрага Анджэй Дуда зрабіў для беларусаў і беларусак? Я вельмі добра памятаю рэакцыю польскага грамадства і польскай увогуле палітычнай сцэны на падзеі 20-го года. Так? Права і справядлівасць сапраўды заангажавалась вельмі моцна. Ось, у падтрымку увогуле беларускай супольнасці, беларусаў, беларускай культуры, дарэчы, таксама. Асабіста вельмі добра памятаю ягоныя выказванні. Гэта быў, здаецца, 21 год. У той момант ён падчас прамовы звярнуўся да беларусаў і сказаў, што беларусы, запрашаем вас, ось, і pamiętajcie, што вы тут будзеце адчуваць сябе заўсёды як дома. Jako prezydent Rzeczypospolitej Polskiej pragnę przekazać wam jasno, że możecie czuć się w Polsce jak u siebie i że Polska będzie dla was domem tak długo, jak będziecie tego potrzebować. Слухай, магчыма, гэта на вас падчас навагодняй прамовы было. Вось нешта такое, мне так здаецца, так, гэта было нешта святочнае, такая некая ўрачыстая прамова, і так ён звярнуўся менавіта да беларусаў, што вось, калі ласка, прыязджайце, адчувайце сябе як дома, мы вас падтрымліваем і будзем падтрымліваць. І я проста асабіста ад імя беларусаў вельмі яму ўдзячны за гэта. Наступная справа, і нават я ведаю, што частка людзей, не ведаю, журналістаў, экспертаў, палітычнага галоўным. Лічаць гэта галоўным дасягненнем Анджэя Дуды і ўвогуле яго палітычным і прэзідэнцкім росквітам. Так. Пытанне Украіны. Я абсалютна з гэтым згодны, і таму я пакінуў гэта апошнім пунктам, бо гэта такая вішенка на торце. Ось, так, Анджэй Дуда неверагодны сябра Украіны ў кантэксце вайны з Расійскай Федэрацыяй. Спадар Дуда усе гэтыя 3,5 ўжо на дадзены момант гады паслядоўна падтрымліваў і падтрымлівае Украіну. Спадар прэзідэнт зрабіў неверагодна шмат. І дапамагаючы Украіне ў сэнсе ўнутры Польшчы, так, і, напрыклад, падтрымліваючы і прадстаўляючы інтарэсы, будучы такім, ведаеш, медыятарам, так, паміж Украінай і, напрыклад, заходнімі партнёрамі. Так, ад якіх усё ж такі, у шмат чым залежыць падтрымка Украіны ў вайне. У Анджэя Дуды атрымалася вось аддзяліць гістарычныя споры, якія былі і ёсць і захоўваюцца, на жаль, паміж польскім народам і украінскім народам, расставіць прыярытэты, так, што ў дадзены момант Украіна змагаецца не толькі за сябе насамрэч, так, і што ніхто, здаецца, у Польшчы не хоча, каб акрамя Калінінградскай вобласці расійскія войскі знайшліся яшчэ і з боку паўднёва-ўсходняга. Так, то бок падтрымка Украіны – гэта нацыянальны інтарэс Польшчы перадусім. І таксама спадару Анджэю Дузе думаю, што трэба быць неверагодна ўдзячнымі за тое, што ён рабіў у гэтым пытанні ўвесь гэты час. Я чытаў кнігу «Польска на войне» польскага журналіста Парафяновіча. Збігнев Парафянович, падаецца. Так. І вось ён там распавядаў пра пэўныя дэталі, што для Дуды гэта была важная яшчэ асабістая справа, і ён асабіста ангажаваўся яе. Бо ён быў ва Ўкраіне, у Кіеве і размаўляў з Зеленскім і перад вайной. Мне падаецца, што яны нават выехалі з Кіева там ці 23 лютага ці нешта такое. Так, за дзень-два да вайны, здаецца, нешта такое было. І нават там было такое, што Зеленскі быццам бы яму казаў, што, магчыма, гэта іх астатняя сустрэча, апошняя. Вось, і Дуда вельмі быў уцягнуты ўсе гэтай справы, вельмі дапамагаў там перад вайной, у першыя дні пасля вайны. Наколькі распавядалася ў гэтай кнізе, што яны менавіта з ім Зеленскі раіўся там амаль гадзінамі. Больш за ўсіх прэзідэнтаў ён званіў проста вось па-чалавечы з ім паразмаўляць, запытаць, не ведаю, савета нейкага, проста сказаць, што вось нам патрэбная дапамога. І Анджэй Дуда гэта ўсё рабіў. Вось першы перыяд Польшча была тым флагманам, тым прыкладам, які паказваў, як трэба дапамагаць Украіне. Калі гаворка пра падтрымку Украіны вось на першым этапе вайны, Украіны як дзяржавы, украінскай арміі і украінскага народу, Польшча здала экзамен на 10 балаў. Проста. Вось, польская дзяржава, польскі народ, палякі агулам. Дзякуй, пан Анджэй. Калі падсумаваць,
Што добрага зрабіў Дуда? Хайлайты. Падтрымка Украіны, падтрымка беларускага народу таксама. Гэта вось дзве проста, асабіста вельмі важныя рэчы для мяне і думаю, што для шматлікіх нашых гледачоў, бо акрамя беларусаў нас глядзіць яшчэ і даволі вялікая колькасць, растучая колькасць украінцаў. Гэта, канешне, тое, што ён знайшоў смеласць супрацьстаяць Яраславу Качынскаму ў некаторых пытаннях, якія сапраўды, на мою думку, былі важныя для захавання дэмакратычнага ладу. І яшчэ вось хуценька дадам адзін такі апошні пункт, які ўсплыў у маёй галаве. Гэта тое, што вось пасля змены ўлады, змены ўраду ў Польшчы, Анджэй Дуда, нягледзячы на споры з Дональдам Тускам, супрацоўнічаў у галіне бяспекі перадусім з урадам і рабіў гэта нягледзячы на розніцу ў поглядах. Прынамсі, можна ўзгадаць адзін проста пункт, вельмі хутка. Гэта знакамітая паездка Анджэя Дуды ў Кітай, дзе у згодзе з Радзіславам Сікорскім і Дональдам Тускам ён паразмаўляў з Сі Цзіньпінем, каб вырашыць пэўныя пытаннічкі, якія датычыліся беларуска-польскай мяжы. І апошняя частка нашага падкаста такая забаўляльная. Хуценька і коротка, Анджэя Дуды будзе нам не хапаць, мне асабіста. Давай так, нам будзе не хапаць, але ён пакінуў нам скарб. Вось, чаму мне будзе не хапаць, бо гэта найбольш мімічны прэзідэнт у гісторыі Польшчы. Я б нават сказаў, што гэта адзін з найбольш мімічных палітыкаў увогуле ў Польшчы. Перадусім, канешне, Анджэй Дуда гэта чалавек з вельмі багатай мімікай. І у інтэрнэце можна знайсці проста шмат відэа, якія з'яўляюцца прыкладам гэтага. Дарэчы, зараз мы можам уставіць кароткае відэа, як Анджэй Дуда некалі слухаў выступу, здаецца, Радзіслава Сікорскага у Сеймie Rzeczypospolitej. Tak na forum Unii Europejskiej, jak w NATO. Zepsucie relacji z sąsiadami i ważnymi partnerami, z Niemcami, Францыяй, Чэхамі. Апроч гэтага, Анджэй Дуда запомніўся таксама шматлікімі выказваннямі, незнаёмасцю ангельскай мовы. Знакаміты выраз «this is» увайшоў у гісторыю і назаўжды прыклеіўся да гаспадара прэзідэнта. Але трэба прызнаць, што ён усё ж такі падцягнуў узровень ангельскай мовы і ўжо ўсё не так дрэнна. І ён сапраўды ўжо здольны размаўляць з заходнімі палітыкамі. Перадусім, канешне ж, калі гаворка пра амерыканцаў. І апошняе, канешне ж, накапаць можна шмат, але час нам гэтага не дазваляе зрабіць. Я хацеў бы ўзгадаць, як у 2016 годзе ці 17 Анджэй Дуда вырашыў паўдзельнічаць у такім челенджы інтэрнэтным, і прачытаў на камеру рэп, які назаўсёды застанецца ў нашай памяці. Гэта знакамітая песня ў выкананні гаспадара прэзідэнта, якая называецца «Вальча з острым ценем мгły», то бок «Змагаюся з вострай ценню туману». Nie pytają cię o imię, walcząc z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walcząc z ostrym cieniem mgły. Дзякуй, што вы паглядзелі чарговы выпуск, зроблены ў Польшчы. Сёння мы развіталіся з эпохай прэзідэнта Анджэя Дуды. А праз тыдзень, 6 жніўня, у дзень інаўгурацыі новага прэзідэнта, мы паразмаўляем пра Караля Навроцкага. Дзякуй, што былі з намі. Ласка, подписывайтесь, ставьте лайки, падтрымлівайце нас донатамі на Buy.me, ці Патреоне. Купляйте подписки ці аднаразовыя донаты, вы вельмі нам дапаможаце. І да сустрэчы праз тыдзень.